Дзень добры. У эфіры радыё Свабода, з вами Галіна Бакунчык, і мы распачынаем чарговую ранішнюю трансляцыю з урочышча Курапаты, з намётавага мястэчка, якое ўжо 9-й дзень трывае тут у супрацьстаянні з будаўнікамі, якія побач узводзяць пяціпавярховы офісны будынак. Я раскажу гісторыю гэтых дзён крыху пазней, а зараз у гэтай хвіліны прашу звярнуць увагу на тое, што тут адбываецца ўжо такі невялікі мітынг. Прамаўляе Уладзімір Някляеў, які таксама сёння прыйшоў сюды, каб падтрымаць абаронцу Курапатаў. И мы не будем шагать, когда на нас будут наезжать бульдозеры. Вы робите не куропатскую некую, не зеленолугскую некую, не менскую, национальную справу. И молодцы. Что затужили? Вои, мужчины, волі вдихнули и дух заняло. Як там и что там? Не буде зайчиной, гори не буде, бо лепш не було. Шлях свой зблукала, айщина у 3 соснах збегала, шлях човнаком не був краснах, кидаючи невідущий народ з пастки на заході в пастку на всход. Може, ведущими стануть нащадки, шляху нема, ні конца, ні початку, привидом у пустоту с пустоты рвется погоня с державной кошатки, неподкованные п'є копыты. Мы сегодня робим эту справу, мы подковы ставим на копыты погони, как она их не сбивала. Я не ведаю, кто из вас был. Давно это уже было. У Куропатах, з того боку, з боку усходніх могилків. Конец 80-х. І на сутності на тим мітингу, мовкливому мітингу у Куропатах я побачив впершиню у очах білорусів тое, за що їх можна поважати. Не легенду убачив про некие подвиги партизанские там в 12-м году, в 40-х годах, вот сейчас другой сусветной, а живых, моцных, заправдных людей, которые ведали, чего они это пришли, и ведали, что без их на этой земле ничего не изменится. Мяне вельмі, правда, здзівіла тое, што калі паказаліся шэрагі міліцыянтаў, салдат, увесь мітынг, хто сеў, хто стаў на калена, а хто і на 2. І я падумаў, што гэта нейкі знак не вельмі добры. Нельга выходит на змагання и хоть на момент, хоть на секунду вставать на колени, ці нават на дно. Тым не менш, вот там початок нашего шляху, продолжальником якого з'являєтеся сьогодні ви. Я тоді написав вірш, який так і називається «Мовкливий мітинг». Зараз поспробую по памяти. Усё, что котится, докотится до нас. И докатилося для могилок якраз, где сны про вечность снять, ці спять без снов з усіми Короткевич, Куляшов, мовкливий мітинг. З кожним, хто прийшов, мовкливые стояли побач продки, мовкливые стояли тени родных, мовкливые стояли тени близких под крыжем легших стелой, обелиском ці в Куропатах
скинутых уров, от плоти плоть и от кровинки кров. Мы ведали, про что молчали с ими, живые с мертвыми и мертвые с живыми. И упершиню, мовкливо стявши рот, с натовпу глянув люд, амаль народ. Вот с гэтым шляхом от советской биологичной массы до народа и ідзе Беларусь. И попереди того, что мы называем народом, идете вы, тыя, кто реально змагаецца за нашу будущее. И сегодня я ехал у маршрутцы, ну там меня познали и почали просто доставать. Вот вы, уже человек во взросте, едете до этих хлопчиков, девчинок. Скажите им, как пришли до хаты, тут живым нема як жить, причем тут мертвые. На жаль, у большості такое розуміння життя. Але ніколи не робила історії, не створала держави большасць. Створали люди, адзінкі па сутнасці. І трэба гэта разумець і не паддавацца на гэтае. Вось гэта якраз і ёсць тое, што называецца правакацыя, а не тое правакацыя, што робіцца вы. У гэтым як бы адказ гэтым людзям. У адказ тым, хто вчора, дарэчы, як на гэта было ганебна глядзець, наплявалі на 1000 этих подписов, вот этих людей, якія жывуць у этих домах, и просто откидывали их. Что вы, мовляв, нам судите? Мы влада. Кто тут такие, кто тут живе наприкінці города? Кто тут может жить? Наместник старшини Першамайского района, чи что? И адказ гэтым людям улады, и гэтым людям, якія вот абы тихо по-беларуску хотели прожить жыццё, у паэме «Полонез» ёсць урывак, я вам зараз его прочитаю. Поэма сама про каханне, это одна плыть, и другая плыть гістарычная. Там герой белорусский поэт, а героиня акторка польская. У нас с Польшей так само розныя вельмі былі адносіны. І той, хто бывае часцяком у Польшы, ведае, што не ўсё яшчэ на сённяшні дзень выглядае у наших адносінах таким гладким, як хацелася б. І мы дзелім нашу гісторыю прыбралі, пакуль мы тут спалі. Нашы суседзі, зараз вярнуць яе вельмі цяжка. У тым ліку гісторыю Вялікага княства літоўскага з нашымі князямі. Дык вось тут якраз пра гэта. На ўзгоркі нальшы коса падаў срабрысты дождь, і ў срэбры тым стаяў Міндоўг, а поруч з ім Ягайла, пяты сын Альгерда. Калі не ведаеш, дык ведай, прамовіў ён, я крыжакам пацвердзіў жмуть пасля Міндоўга, бо не яна айчына нам і ў нас няма. Прад ёю доўга, а доўг ва ўсіх у нас адзін. Перед Літвою доўг вялікі, яшчэ з пары, як Гедзімін заваяваў сталіцу вілкаў праз гэты доўг. Супроць Москвы я з Польшай ажаніцца мусіў, каб адстаяць Літвы правы, каб лёс вялікай Літвы не стаўся лесам Беларусі. І ўсё дарма. Вы лес апелі, згубілі ўсё, што продкі мелі, ператварылі край ваўкоў у край зайцоў. Я маю права спытацца з глыбіні вякоў. Вы хто? Народ? Вы што? Дзяржава? Адкуль? Калі няма слядоў, пазнаўшы зайца па губе, вам жмуть пад нос, паднесла дулю, як Беларусь вы на сябе, на край літвінаў нацягнулі. Вы разлучили дух с крывёю и обрусеўся под Москвою под назвой
даденной Москвой не стали нават москалями, а только назвою одной. И тая назва стала вами. Вы белорусы, кто такие? Ёсць Польша, Жмут, Литва, Россия. Як вы ущемилися сярод, з чаго зляпіліся, з болот, з чаго соткаліся, з туманов. Таких подмен, таких подманов не ведал ни один народ. И что теперь? Хай так і буде. Таким чином Владимир Некляев розпочав гэты сённяшні дзень читанням вершу са свайго зборніка паэзіі паэмы. Ну, а я тым часам нагадаю, што адбываецца зараз сёння тут у Курапатах. Сёння 9-й дзень абароны Курапатаў ад будаўніцтва побач з урочышчам, супраць якога пратэстуюць многія грамадскія актывісты. Сённяшняя раніца распачалася ў новых умовах, можна сказаць. Нагадаю, што напярэдадні ў першамайскім райвыканкаме адбылося паседжанне камісіі, якая зацвердзіла грамадскія слуханні, якія нібыта ўхвалілі гэтую будову. Гэткім чынам ад сённяшняга дня наноў нібыта ёсць дазвол на будаўніцтва для будаўнікоў. З учорашняга вечара грамадскія актывісты заклікалі людзей прыходзіць сюды сёння о 8 раніцы, як дарэчы, штодня. Але сёння асабліва, паколькі з вечара нібыта змяніліся ўмовы гэтага месца і гэтай будовы. Калі я сёння падыходзіла сюды да гэтага месца, то пабачыла літаральна сцяну людзей, якая перагароджвала дарогу. Гэткая такую іхнюю актыўнасць яна была выклікала тым, што бульдозер, на якім колись Зміцер Дашкевіч паўстаў з чырвона-белым сцягам, это было ў пятніцу, колькі дзён таму, дык вось гэты бульдозер, стаяўшы побач з агароджай будовы, ён раптам запрацаваў і зрушыўся з месца. І таму ўсе прысутныя тут у гэтым мястэчку, это больш за 20 чалавек, яны ўсе вышахтаваліся на дарозе, каб не даць яму праехаць. Ну, але той бульдозер з'ехаў у іншы бок, і таму вось гэткім чынам напружанне гэта сышло. Што будзе адбывацца цягам сённяшняга дня, цягам наступнага дня ў плане перамоваў з уладамі, то папярэднія такія расклады, што заўтра будзе сустрэча ў гарвыканкаме, абаронцы Курапатаў, актывісты не губляюць надзеі, што змогуць пераканаць гарадскія ўлады не прымаць гэтага рашэння пра далейшую будову. А сёння людзі прыйшлі з намерам не дазволіць ўсё ж такі распачацца і аднавіцца гэтаму будаўніцтву. Вот так бачым, тут, я ж кажу, каля 3 десяткаў чалавек, і збольшага гэтыя людзі заставаліся тут уночы. Я зараз хацела бы паразмаўляць з адным з іх. Зміцер Захарэвіч, калі ласка, вы, я так разумею, сёння тут ночылі чарговы раз, так? Так. Як прайшла гэтая ноч пасля ўчорашніх рашэнняў, з якімі настроямі тут людзі былі, колькі у вас было ўвогуле? Нас было тут каля 1,5 десяткаў. Пасля ўчорашняга рашэння у райвыканкаме, ведаеце, конечно, трошки настрой нам сапсавала. Той настрой, які стварыўся, пэўны настрой пераможны пасля таго, што тут адбылося ў ранку, калі было заяўлена, што будаўнікі адмаўляюцца працаваць і на пэўны час прыпыняецца будаўніцтва. Але тым не менш, усё ж такі пэўны пазітыў у нас прысутнічаў ўжо з большай надзеяй. Мы сённяшні ранак чакалі, таму што мы учора ўбачылі, што будаўнікі і самі адмовіліся працаваць. Мы убачылі, колькі людзей учора зранку выйшлі і нас падтрымаць, і падтрымаць саміх сябе, абараніць ад будаўнікоў. Таму сёння так, мінулая ноч была значна больш трывожная, было значна больш трывожнае чаканне ранку у параўнанні з тым, што было гэта. Нават так, нават у тых умовах, што нібыта это будова, дадзеная згода на яе, так? Ну, вы ведаеце, і па сваіх уражаннях, і паводле ўражанняў тых, хто тут начаваў, безумоўна, конечно, ўсё ж таки адчувалася трошки лягчэй. Мы гэтую ноч неяк так, з большым душэўным нават пэўным уздымам. Неяк прасцей чакалася ў параўнанні з тым, што, я паўтаруся, было
мінулої ночі. Ну і окрім того, так само не гублялі час, ви бачите, замацували два нові стяги, зробили таку міні-сцену. Дякую, Зміцер. Ми ще з вами пройдемося по лягеру, так? А зараз ми послухаємо, що промовляє Зміцер Дашкевич. От він підійшов до цієї імпровізованої сцени і каже, звертається до присутних. Контролювати цю будову. Хто може здійснять тиск на владу, ходити виконками, там які юридичні заяви, Павел Северинець, Олексій Янукевич там займаються. Ну а ми тут закликаємо тривати варту. Некоторые люди кажут, что есть такая инсайдерская информация, что тут невыгодно вельми разгонять, чапать когось, кранать не будут. Можливо, захочуть взяти ізмором, сходячи з того, що тут людей не так шмат, не народные массы. Ну, уже то, что ранком есть десятки людей, это гарантия того, что будовлю мы можем спинить в любой день, нават коли яны розпочнуть. Тому мы закликаем о 8 раницы приходить, зробити таку традицію перед працею, перед учобою, о 8 раницы зустрічатися тут, читати вірші, співати. Ну і так само є пропанова починати цей день з молитви о 8 раниці, добрословити Білорусь, добрословити Куропати, аби це місце було меморіалом, місцем сакральним, де ми згадуємо невинно забитих ахвярів. Ну і ми пропонуємо сьогодні з молитви і гімном «Могутний Боже» ось цю традицію закласти і о 8 ранку зустрічатися, поки ця будовля не буде розібрана. Могутний Боже, Владарству светом, великих солнцев и сердц малых над Белорусей, тихой ветлой росы промени своей хвалы. Дай спору працы, что дённой шерой, на хлеб, что дённый народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду пришлась дай, радливость житнёвым днивам, ужинкам нашим пошли молот, зраби свободной, зраби счастливой, краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой, краину нашу и наш народ. Живе Беларусь! Живе! С Богом! Живе Беларусь! Живе! С Богом! Живе Беларусь! Живе! С Богом! Дорогі сябры, сёння о 18-й гадзіне таксама запрашаем сюды прэзентацыя кнігаў 100 асобаў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Героі кнігі ў Курапатах ляжаць. О 19-й гадзіне ушанаванне памяці тых, хто загінуў у Курапатах. Это там будзе каля крыжоў. Кожныя 29-го кожнага месяца адбываюцца такія мерапрыемствы. Ну, разумееце, люты месяц 28 дзён. Сёлета таму 28-го, сёння. Акрамя таго, заўтра ў 8 раніцы мабілізацыя.
10 раніцы, незалежнасці 8, Менгарвыканкам ідзем да Шораца. Это установа, якая можа адказаць на ўсе пытанні чыста тэхнічныя, она можа спыніць будоўлю, она можа увогуле перагледзець генплан, можа зрабіць гэта сваім рашэннем старшыня гарвыканкама Шорац, от ідзем на прыём да яго. Акрамя гэтага, у чацвер у 12 гадзін на Чарнышэўскага 3 будзе камітэт абароны Курапатаў, і у пятніцу 8 ранку мобілізацыя, у 18 гадзінаў вечара агульнагарадскі мітынг. Пачатак збору 18:00. Просім праз сацыяльныя сеткі паведамляць, запрашаць. Пятніца 18:00, абаронім Курапаты, спынім будоўлю ў Курапатах. Калі ласка, берыце, посціце, перапошчуйце або пішыце свае пасты. Крайне важна, каб як мага больш людзей прыйшло. Напэўна, мы паспрабуем пасля гэтага мітынгу просто ствараць такую курапацкую гвардыю, каб людзі запісваліся на варту на пэўны час, пакідалі свае кантакты, і у нас была просто, нават калі гэта надоўга, на тыдні там ці нават на месяцы, каб у нас была такая гвардыя абаронцаў Курапатаў. Курапаты ад розных гісторыкаў-экскурсаводаў. Ужо на месяц распісана наперад. Галіч, Ігор Кузнецоў. Ну, калі вы не будете тут стаять, все одно экскурсии павінны ісці. Не, ўсё лягчэй будзе, ўсё цяплей, ўсё лягчэй. Загараць пасне ўжо пасля. Ну і што ж, мы заклікаем таксама, от вчора, бачыце, такі нацягнули. Тут. Это сцена, мастацкая сцена. Тут таленты абаронцаў Курапат будуць выяўляцца. Хто танчыць, хто спяваць, хто вершы чытаць. І запрашаем таксама інтэлігенцыю, хто можа прачытаць твор, які натхніць. Я хочу звярнуцца да якраз вот таго, пра што зараз Міцер сказаў, інтэлігенцыя. Вось у тыя далёкія гады, калі ўзнялася першая хваля нашага беларускага адраджэння, якую па сутнасці гэтая самая інтэлігенцыя, найперш літаратары беларускія, якія сфармулявалі саму ідэю беларускасці, узнялі, менавіта яны неслі асноўны цяжар выпрабаванні таго часу. І менавіта большасць з іх вот тут і ляжыць. Іх там стралялі в одну ноч 100 чалавек. І вось мне дзіўна, што гэтым разам, пачаўшы у канцы 80-х, на пачатку 90-х барацьбу, менавіта зноў жа літаратары. Быкаў першы стаяў паперадзе ўсіх, наш выбітны пісьменнік, у касцёле чырвоным, дзе тады быў саюз кінематаграфістаў. Менавіта ён сказаў, адкінуўшы ў бок інструктара ЦК, што гэта вот беларусы, якія будуць змагацца за будучыню нашай беларускай айчыны. Але пасля неяк сталася, што ўсе пасля смерці Быхова, сыходу Караткевіча, Барадуліна, Бураўкіна, неяк усе прынялі больш лёгкае рашэнне. Мы будзем летапісцамі эпохі, мы будзем сядзець, вот яны хай стаяць тут, хай іх б'юць на плошчах, хай яны сядзяць, а мы вышэй за гэта, мы будзем ствараць, гнаць нятленку, як жартаваў некалі той жа Васіль Быкаў. Дык вось, глядзіце, і ад саюза пісьменнікаў нікога, ад саюза мастакоў нікога, ад саюза кампазітараў. Мякка кажучы, мяне это здзіўляе. І ўжо калі не выконваць свой грамадзянскі абавязак, дык выканаць хоць бы свой мастацкі абавязак. Да, вот прыйсці сюды, правда, што і прачытаць вершы, прыйсці з гітарай, заспяваць песні. Калі нехта захоча станцыць, то пераселім, каб нагу не зламалі.
Это ж, это ж тут не так шмат потребно дошок. Конечно, письменник створаны для того, каб писать, музыкант, каб граць, спявак, каб спяваць. Але ўзнікае пытанне, для кого писать, калі мовы не будзе, для кого граць і танчыць, калі ў першых шэрагах на ўсіх гэтых канцэртах сядзяць людзі, для якіх вы, я уже звертаюся до дзеячоў культуры, просто нішто. Ну, медальку дадуць, начепяць. Але павагі да той працы, нацыянальнай працы, якую вы робіце, аніякай. І гэта не зменіцца до той пары, пакуль будзе стаяць гэты рэжым. Вось гэтыя людзі стаяць, каб ён паваліўся. Дякую великий, Вадим Прокопович, Ты за нема, такую нема, кранальную нема, да. промову. Паш, ёсць на што? Зараз просьба тих, хто може заставатися, все-таки застатися, тому що всякі воєнні хитрості були у тих будівників, і ночью вони копали, підсвічували трактором і так далі. Хто може, просьба заставатися все-таки. Зараз, Володимир Прокопович, калі можна яшчэ одно пытанне. Вы зараз звярнуліся да літаратараў, да творчых асобаў. А ці не хацелі б вы звярнуцца да палітыкаў? Калі не хацелі, то як бы вы сказалі, чаму іх не так шмат? Што звяртацца да палітыкаў? Яны ўжо як бы вызначыліся ў адносінах да курапатаў, да таго, што тут робяць гэтыя хлопцы з дзяўчатамі, і заклікаць людзей, якія больш дасведчаныя у палітыцы за мяне, маладога палітыка, рабіць тое, што яны мусяць рабіць. Ну, гэта неяк з майго боку было па-дзіцячаму. Хай кожны прымае тое рашэнне, якое лічыць неабходным. Людзі ўсе бачаць. Размовы гэтыя, што ўжо ўсё больш настойліва ядуцца нават там у незалежнай прэсе пра тое, што гэта як бы піяр купкі людзей, што гэта спекуляцыя на святой тэме курапатаў. Паказальнік стану нашего дэмакратычнага грамадства, не лепшага, трэба сказаць, стану. Асабліва мяне здзіўляюць навуковыя падыходы да гэтай справы, што вось я ўжо казаў тут каля бочкі. 140 метраў, маўляў, да сапраўдных курапатаў. Слухайце, хлопцы, якія пра гэта кажуць, вы што тут былі, калі тут стралялі людзей? Вы што былі, калі тут ямы капалі? Якімі вы рулеткамі адмерваеце гэтыя 140 метраў? Тут супрацьстаянне за тое, каб не за 140 метров, а за 140 километров, а лепш за 14 тысяч километров на тым баку зямнога шара апынулася гэтая сённяшняя антынацыянальная ўлада, антынародная. Вот яна спекулянт, яна правакатор, а не гэтыя хлопцы і дзяўчаты, якім, а нічога, вот яны не трэба за тое, што яны робяць, дакладней, нічога за гэта не патрабуюць. Апроч аднаго, паважаць тое, што яны робяць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Вот таким чынам сёння распачалася раніца ў курапатах. Верагодна, што можа быць ад сёння закладзена новая традыцыя. Традыцыя такіх творчай мастацкай падтрымкі тым удзельнікам абароны, якія тут трываюць ужо другі тыдзень. Акрамя палітыкаў, тут сабраліся яшчэ і мясцовыя людзі. Ну, прынамсі, людзі, якія не ночаць. Я так вот бачу, стаіць побач са мной паненка, яна, напэўна, раскажа, што вы тут не ночвалі дакладна, так? Нет, не ночью. Я пришла к 8, да. Ведаючы што? Што тут можа распачацца будаўніцтва ці як? Да, я здесь живу, это мой район. Я с 80-го года живу в этом районе. И здесь гуляли
Вот по этим косточкам продленка наша гуляла. А кроме того, я еще хочу сказать, что если здесь что-то можно строить, то можно строить храм. И священник нашего храма, первый настоятель Многомарника, наша церковь, здесь ближайшая, в начале 2000-х он пытался строить храм. И что? Был цокольный этаж, уже было готово, мы ходили, молились. Я с 2 маленькими детками вот ходила с Мирошниченко туда вот. Это было ближе к Заславской трассе. Снесли, то есть не может здесь ничего строиться. А вот это может строиться. Как-то непонятно. Што вы думаеце пра сітуацыю, калі учора? Ці вы ведаеце, што мясцовыя ўлады, адміністрацыя раёну як бы дала? Да. Што вы пра гэта думаеце? Вы, напэўна, збіралі таксама подпісы, так? Да, ну это несправедливо. Какая-то коммерция. Што думаеце пра гэтых маладых людзей, якія тут стаяць ужо вот 9-й дзень, і розныя меркаванні пра іх ваше якое? Мое мнение то, что это борцы, и они за всех нас, я им обязана. Я прихожу каждый день сюда, там утром или вечером, как получается. Мы им должны. Они за нас исполняют наш долг. Мы все здесь должны стоять. Дзякую вялікі, дзякую. Вот такое меркаванне мясцовых людзей. Іх тут некалькі. Я вот зараз паспрабуем падходзіць і размаўляць з іншымі людзьмі, пакуль абаронцы курапатаў тут грэюцца каля бочкі гонару, так? Каля бочкі гонару? Так. Ці вы тут ночеві, скажыце, калі ласка? Не, зранку тільки прийшли, ночі не було. Не страшно было ісці? Не, я не бойтеся, закликаю, как усе приходили, и не треба бояться. Ну, калі, скажем, зараз поедуць сюда трактары, поедуць грузавікі, як на гэта? Ляжем. Ляжем под них. И все. Не пустим. На вашу думку, ці можна гэту сітуацыю вырашыць без таго, каб вот не класціся? Я думаю, что навряд ли. Как ответят они, застройщики, так и будем мы себя вести. Скажите, калі ласка, вот вы сошли з дому, да, ваши домашние семьи ваши, ведаеце, куды вы пошли? Так. Но супротив того, что я сюда пошел. Яны супроць таго, што вы пошли, да? Так, да. Не падтрымліваць ваши хатнія. Але чаму тады вы прыйшлі? Ну, у меня такая позиция. У меня сын меня подтримливает, а вот жонка нет. Ну, так вот получилось. Нават у сем'ях, так? Ёсць такія розныя погляды. Так. Дзякую вялікі, дзякую. Ну што, будем яшчэ знаёміцца? Будем знаёміцца з наступным удзельнікам, так? Скажыце, хто вы? Добрый день, меня Денис зовут. Так. Вы тут не першы раз. Наколькі я ўжо заўважыла, што вы ўжо тут не першы дзень ёсць, так? Да, так. Таксама па начах бываеце? Бываю и по ночах. Як у гэтую ноч былі, дарэчы? Не, гэтую ночь не был. Гэтую ноч не былі? Не был. Ну, а прыйшлі сюда ад ранку, так? Так, ад ранку, 8 гадзін. Ну, вы ведалі, што учора былі перамовы, што нібыта гэта ўжо... Так, я сачу за гэтым, так. Ну, і як ваш настрой? Вот, ці не ёсць такога перажывання? Ну, ведаеце, тут былі такія напружаныя моманты. Ну, так, ёсць такое. Ну, будем трымацца, што рабіць. Чаму важна? Чаму важна? А што важна? Абарона это место. Ну, таму што гэта для беларусаў святое месца, я лічу. Таму гэта важна. Што ў вашай сям'і? Вот вас як адпраўлялі з дому сёння? Добра, я з'ехаў, сам вырашыў, ось, і з'ехаў сюды. Ну, калі вернецеся, пабачыць вас вот зараз праз нашу інтэрнэт-трансляцыю, хатнія ваши. Нічога, прывітанне ім перадаю. Все добра. Вас разумеюць? Разумеюць. Падтрымліваюць? Падтрымліваюць. Дзякую вялікі. Вось такія абаронцы курапатаў ад сённяшняй раніцы. Тыя, хто быў ноч, мы таксама яшчэ гэтых людзей пабачым. Паразмаўляем яшчэ з абаронцамі не адзін раз. Але зараз вот глянем літаральна, што зараз вакол будоўлі. Ну, вонкава яна выглядае як бы спакойнай, нічога тут надта не змянілася. Акрамя таго, што, як я казала раніцай, тут
Ездзіў экскаватар, на якім некалі стаяў Зміцер Дашкевіч. Больш тут ніякай тэхнікі ва ўсякім разе не заўважана. І дзверы пакуль што не зачыненыя. Але я думаю, лепш пра гэта раскажа Зміцер Захарэвіч, які тут ночыў, і ён бачыў, прыязджала нейкая тэхніка, не прыязджала. Вот як гэтая ноч прайшла ў плане актыўнасці будаўнікоў, ну і раніца таксама. Значыць, у плане актыўнасці будаўнікоў, як заўсёды прайшла, тут ніякіх работ, зразумела, не праводзілася. А тое, што вы згадывалі, той слаўны ўжо ўсёй Беларусі мусіць... Трактор, які тут вот на лагатыпе зараз, да? Так. Недзе каля паловы на 8 ён адсюль выехаў. Мне атрымалася паразмаўляць у мяне з трактарыстам. Трактарыст сказаў, што прынамсі сёння працаваць яны тут не будуць. Я так зразумеў, што ён там трымаў новыя дакументы, і ён адсюль з'ехаў роўненька. Калі я запытаўся ўсё ж такі, так паспрабаваў дазнацца, ці будуць тут бліжэйшымі днямі нейкія работы праводзяцца, на што ён так махнуўшы рукой, сказаў, гэта ўсё да начальства, але склалася у мяне такое ўражанне, і мы, дарэчы, ўжо паспелі трошкі гэта абмеркаваць, што, магчыма, яны спрабуюць узяць, скажем так, на ізмор. Зміцер, што, як ноч адбывалася? Ці нейкія тут былі, звычайна тут у цывільным дзяжураць людзі, вот зараз зноў яны з'явіліся, а ночы ці тут нейкая была такая актыўнасць, не было? Было вам спакойна? Даволі спакойна было. Машына так стаяла. Дарэчы, вот якраз вы здымаеце, прыйшлі новыя людзі, у іх у гэты час перасменка адбываецца, яны па 12 гадзінаў якраз а палове на 9 мяняюцца. Сядзелі ў машыне, нават не вылазілі. У параўнанні нават з мінулай ноччу нават не выходзілі з машыны. Машына спакойна прастаяла. Зміцер, тут сёння досыць холодна, правильно? Як ветер, так. Як ноч прайшла ў плане таго, ці было холодна, ці саграваліся вы, ці не было голадна ізноў жа, вот в этом сэнсе, чыста бытавым такім? Ну, ведаеце, ветер падняўся якраз менавіта зранку, а ноч даволі такая безветраная была, і ў параўнанні з мінулымі нашымі ўсё ж таки трошки цяплей было, адчувалася гэта. А наконт голаду, ну, дзякуючы і тым людзям, якія нам дапамагаюць прывозіць рэчы, і цёплыя рэчы, і ежу, і мясцовым жыхарам у асноўным, канешне, і тым, хто, скажем так, нам сімпатызуе і нас падтрымлівае, не толькі Менчукоў, дарэчы. Не, у нас было што паесці, было і гарбаты папіць. Зразумела, што і ваду нам у бутлях прыносяць. Таму ў гэтым пляне побытава трошкі забяспечаныя мы, ну і самі спрабуем трошкі, вы бачыце, тут і паддоны нам падвозяць, сцэну яшчэ раз паўтару зрабілі, і самы свой быт трошкі імкнемся наладзіць. Ну, адносна вот этой сцены, это таксама цікава. Вот гэты лагатып з'явіўся адкуль? Хто вам яго прывёз? І вот адкуль увогуле ідэя ўзнікла вот стварыць такую міні-сцэну? Ну, ідэя. Мы думаем, што сюды увагу прыцягваць не толькі тым, што мы знаходзімся, але плануем запрашаць і музыкаў сюды. Адпаведна, вот зрабілі сцэну, а наконт таго, што лагатып і надпіс, ну, гэта вот выкарыстоўваем свае таленты тых людзей, хто нясе варту. Гэта самі мы рабілі. Так, дзякуй вялікі, Зміцер. Ну ось, Зміцер Захарэвіч, можна сказаць, такі умоўны камендант на сённяшні момант Курапатаў. Ён намётавага мястэчка, ён тут стаіць на вахце зараз, на варце, на уязной дарозе. Дапільноўвае, ці будзе тут такая актыўнасць будаўнічая, ну, вот так ён сказаў, пакуль што не прыяўлялі будаўнікі нейкай такой актыўнасці, нават на словах сказалі, што нібыта работа не адновяцца, пакуль што ціха. Як будзе цягам дня, ну, будзем бачыць. Ну, тым часам тут я бачу купка мясцовых жыхароў. Добрай раніцы. Радыё Свабода. Нічога. Але калі вы прыходзіце сюды, значыць, вам ёсць што сказаць, правильно? Да, нас уже... Скажите что-нибудь. Ну вот, скажем, односно... Приходим, поддерживаем ребят, что стоят вот и за Куропаты, и за зеленую зону, и мы их поддерживаем. Видите, мне довольна, что они нас поддерживают здесь. Что скажете про учорашнюю ситуацию с рашэннем? Вот, ці вы были там этим Были, конечно, были. Расскажите, какие ваши уражения от этой встречи? Ну, какие уражения? Бегали от нас, там никто нас не слушает, никто не разговаривает. Свою политику там
утвердили и все. И все, и идите вы отсюда, куда хотите. Да, вот этот вопрос о строительстве этого здания даже вообще не поднимали. рассматривался, вообще не поднимался. Хотя и план показали, что мы там есть где-то, это самое кафе, которое наш район есть, и самое Тикотского, Первомайский район. А вот эту устройку все разобрали. Проговорили, да? Да, проговорили. А вот про эту стройку ни слова. Что вы думаете про это? Чему так? А кто его знает, вот чему? Вот Я не решаю. Я думаю, что они это не решают. Решают на верхах. На верхах решают. Они, наверное, им запрещено вообще эту тему поднимать, мы так поняли. Потому что было очень резко оборвано, нас выгоняли, Да, даже не хотели в слушать. другую комнату, мы за ними, поэтому исполкому. В Углі така ситуація от є правильна, нормальна, як вам подається? От і так мусить розмовляти, скажімо, конечно. адміністрація. Мы им говорили, что вы должны для народа что-то делать. А вы убегаете от народа, не хотите общения. Надо было нормально сделать, повесить объявление. Как вот женщина, нас поддержала женщина с Тикотского. Она Помощник депутата Первомайского района. Там, она говорит, я сама лично развесила по подъездам, собрала людей, спросила у них. А у нас никто не спрашивал, ничего, никаких, мы узнали. Вот когда началась стройка, начинали узнавать только. И что очень подозрительно, что ни одного представителя от Советского района, от администрации не было, ни разу нигде. Главное, Ни разу. земля от Советского района почему-то оказалась в Первомайском. Мы не знаем. Что это такое? Вот что за... Не знаем откуда. Сказали, в 13 году выкупили его. Когда там в 13 году, кто его выкупил? Не знаем, никто. Ни хозяина не знаем, никто и ничего. Скажите, ласка, вот ваши настрой, вы настроены далее вот Конечно, уже какие-то подвижки есть. Мне кажется, это вот бесследно не пройдет. Потому что люди уже решительно тоже, вот, и дети вот эти настроены, и мы тоже настроены. Приехал сюда. Слухали Верчи по Да, этому? да. Конечно, мы его знаем. Было приємно, що вот так вот підтримували вас. Да, конечно. Дякую велике. Дякую велике, дякую. Ну от місцеві жихари так само тут є. І гэта не тільки гэты люди. От бачимо, навіть підійшли, проходять сім'ї, люди, напевно, може в дитячий сад йдуть, може куди, але так само, бачите, адмыслова прийшли сюди, пройстися по це місце, поглядіти, що тут зараз відбувається. День добрий, я перепрошую. Порозмовляєте, два слова скажете для Радіо Свобода. Ми зараз у прямому ефірі. Ви можете сказати... Могу сказать, ведаете, что я хотела бы сказать? Я вчера глядела запись з адміністрації, з гэтых падзей усіх. І вот я подумала, что калі выключить гук, убрать, і калі увогуле чалавек не ведае, што адбываецца, па тварах людзей бачна, хто мае рацыю і хто яе не мае. Гэта настолькі выразна бачна, то я вельмі спадзяюся, што такіх людзей, вот як тут прыходзяць, асабліва моладзі, будзе становіцца ўсё больш. Бо вот мы тут размаўляем з Аксанай, а адзін за 10 ідзе. Вот я ўсё шкадую, што не шмат быццам бы, да? А зато якія. Вот, і вельмі хочацца спадзявацца, што все гэта будзе даведзена да канца, які патрэбны нам. Тут казаў Владимир Некляев, калі вы чулі, прамаўляў, што калі ён сёння ехаў у маршрутцы, яго пазналі, то пачалі яму выгаворваць, маўляў, вы едзеце падтрымліваць там людзей, якія, змагаюцца за нешта, мінулае, нешта такое. Вот, і не варта это рабіць, кшталту таго, што трэба за жывых змагацца. Што вы пра гэта думаеце? Па-першае, пакуль мы будзем памятаць, што тут адбывалася, ёсць шанец, што мы не дапусцім таго, што гэта адбудзецца наноў. Дарэчы, шкада, што дасюль апошнія каты не пакараныя. І гэта праблема Беларусі найперш з-за таго, што менавіта пакуль не пакараны апошні кат, ёсць верагоднасць таго, што з'явіцца новае. І тое, што вось тут адбываецца, тыя вось у машынах невядомыя, это якраз пацверджанне таго, што каты нараджаюцца і на жаль, гэта наша праблема. Чаму я тут? Па-першае, гэта мой маральны абавязак як грамадзяніна Беларусі, а па-другое, гэта мой абавязак як рэдактара газеты, бо тут знаходзяцца нашы журналісты, і я павінна быць разам з імі хаця б час ад часу.
Дякую вам, Ліки, дякую. Місцеві жихари от таким чином моральну підтримку, як вони кажуть, вони виказують моральну підтримку оборонцям Куропату. Тим часом поглядимо от зараз, що відбувається у лагері. Ну, вельми просто. От же знову ж місцеві жінки принесли, бачимо, хлопцям печиво. Видать, що в хатніх умовах його виробили і принесли на почастунок. Оборонці п'ють гарячу гарбату, бо справді тут сьогодні вельми холодно, вельми вітряно стало. Ну, а зараз місцеві частують своїми виробами. До речі, активісти підкреслюють, що місцеві жихари просто їх забезпечують харчуванням, бо люди стали, не можуть, напевно, стали люди не можуть тут самі ночі, тому от таким чином відбувається підтримка. От таким чином тут відбувається раніця. Сніданок, можна сказати, такий умовний, п'ять гарбатки, бо тут інакше просто не витримати, бо достатково холодно. І ті, хто тут є, по кілька годин, то ясно, що людям треба зігріватися таким чином. Тим часом я знайомлюся з новими присутніми, ті люди, які впершиню прийшли, не впершиню прийшли. І один з таких людей, я вас попрошу назватися і сказати, чи ви тут впершиню. День добрый. Ну, я не впершиню, я вчора быў. Вось я маю магчымасць па асаблівасцях працы сваёй тут быць удзень. Вы лекар? Лекар, так. Лекар. І, маю такі графік, што не штодня працую, таму вось звычайна пішуць, што самы такі цяжкі час, калі не шмат народу, гэта дзень, раніца. Вось, таму я апошнія дні тут. Ви допомагаєте чисто так морально підтримати, чи справді ще якби професіонал тут, може ніяку допомогу кому оказується? Як я по своей основной специальности реаниматолог, то мне не пришлось тут ничего такого робить. Але вчора я тут сказал одному человеку пить ему аспирин типа парацетамол. Так, было такое. Дякую велике. Ну і ще, некоторые люди, по-разному ставятся вот до этой акции, так? А уже тем более, как ще й прийти, так тем более по-разному, да? Вот ви, як, скажем, ваші колеги на праці можуть поставитися, коли, скажем, побачать вас зараз? Що ви про це? Ці думали про це, вот, коли сюди їхали? Мои коллеги не здивятся, коли меня тут побачать. И коллеги, скажем так, по-разному реагують. Хтосьці, може, сюди і під'їде, хтосьці лічить гэта там глупством. Я лічу, що кожны так апраўдвае свае паводзіны, якби. Хто сюды не хоча, не можа ці там баіцца ехаць, то прасцей за ўсё сказаць, што гэта глупства і не мае сэнсу і ўжо гэта даўно ўсё мінула. Але мы бачым, што калі сёння не пастаяць тут, то як в маім юнацтве спевала одна группа, есть той, кто приходит к тебе, то найдутся и те, кто придет за тобой. У нас такие часы, что без солидарности нельзя. Напевно, це отказ, чому ви тут, так? Так. Дякую велике, дякую. Ось таким чином протягується вахта у Куропатах, 9-й день.
Нагадаю, што учора было рашэнне аб тым, каб аднавіць будову і ўзаконіць. Тым не менш, абаронцы, ну, як бы не то, што тым не менш, яшчэ больш наважаныя тут трываць гэтую вахту, эту абарону і далей весці перамовы з уладамі дзеля таго, каб гарадскія ўлады прынялі рашэнне ў гэтым пытанні. Ну і застаюцца тут на месцы ізноў жа і дзень і ўначы дзеля таго, каб спыніць магчымыя спробы адновы гэтай будовы. Я нагадаю, што Радыё Свабода вядзе прамую трансляцыю кожную раніцу ад 8 ранку, а ўвечары у нас ёсць праграма «Вынік дня. Бой за Курапаты». Таксама чакайце яе ў эфіры. Ну і натуральна, што мы вядзем прамую трансляцыю ў выпадку надзвычайных сітуацый, калі адбываюцца нейкія нештатныя надзвычайныя моманты, то таксама мы вядзем нашу трансляцыю. Цягам дня мы паведамляем усе навіны з Курапатаў на нашым інтэрнэт-сайце, у сацыяльных сетках. Таму, калі ласка, заставайцеся з намі. Усім, каму неабыякава гэта сітуацыя, гэта тэма, вы можете даведацца з нашых інтэрнэт-рэсурсаў, з нашых старонак. І нагадаю, што з вами працавала Галіна Бакунчык. На гэту хвіліну мы развітваемся і да новых сустрэч уже бліжэйшым вечарам.